Добрый дзень, паважаныя сябры! Працягваем вывучаць гісторыю Беларусі. Тэма урока «Наша радзіма на гістарычнай карце». Пра тую ці іншую гістарычную падзею трэба мець дакладнае ўяўленне. Варта ведаць месца, дзе яна праходзіла, і час, калі яна адбывалась. Для гэтага нам спатрэбіцца гістарычная карта. Без яе немагчыма ўявіць тэрыторыю, на якой жылі нашы продкі. Карта падкажа гандлёвыя шляхі і напрамкі ваенных паходаў. Складаць карты людзі пачалі даўно, яшчэ ў тыя часы, калі ледзь адважваліся выбірацца за межы сваіх населеных пунктаў. Гістарычныя карты ствараюцца і сёння. На іх наносяцца гарады, якія існавалі ў старажытнасці, абазначаюцца назвы дзяржаў, іх межы, пазначаецца мноства населеных пунктаў, рэчак, а таксама даты гістарычных падзей. Каб навучыцца чытаць гістарычную карту, неабходна ведаць наступныя правілы. Першае правіла. Кожная карта мае сваю назву, якая адлюстроўвае пэўныя гістарычныя падзеі ў вызначаны час. Другое правіла. Умоўныя абазначэнні паказваюць напрамкі падарожжаў, ваенных паходаў, месцы бітваў, сталіцы краін і межы паміж дзяржавамі. Трэцяе правіла. Колеры выкарыстоўваюцца для абазначэння тэрыторый розных дзяржаў. Вывучайце гісторыю сваёй краіны. Дзякуй за ўвагу. Да сустрэчы!